Таня, вось у меня такое, можа, і пытанне, і не пытанне адначасова, але я хацеў бы згадаць вось той перыяд у жыцці Беларусі, які я заву беларускай вясной. Гэта з 88-га, здаецца, па 93-й год. Гэта была сапраўды вясна, гэта было нейкае развіццё і мовы, і культуры, і гэта, ну, нават неяк мітынговая палітыка, але тым не менш быў нейкі шанс таго, што ўсё будзе адраджацца неяк, і гэты лозунг сам па сабе, лозунг адраджэння, мы ж казалі гэта ад душы тады. Вось ідзе адраджэнне. І вось гэта адраджэнне было такім кароткім, што я не магу... Чаму ўсё ж такі? Чаму? Якая культура, што перашкодзіла таму адраджэнню, які, калі была папулярная і беларуская мова, калі беларуская культура проста набірала нейкі новыя бар'еры, брала нейкі новыя планкі, калі з'явіліся маладыя пісьменнікі, калі з'явілася новая маладая беларуская музыка, калі сталі, ну, скажам так, папулярнымі, стаў папулярным той же Пузыня, вялікі майстар народных інструментаў. І ўсё гэта было. І дзе яно зараз? Ось чаму такая, я не ведаю, гэта деградацыя, ці гэта другі шлях, ці нешта адбылося у, не ведаю, у мазгах беларусаў, што гэта ўсё прыйшлося закінуць. Але гэта перыяд. Гэта, як з 88-га па 93-й, гэта атрымае 5 гадоў ўсё ж такі. 5 гадоў мы жылі як беларусы. Тут некалькі прычынаў. Адна з іх, можа быць, знешняя, тым, што ворагі, дэмакраты і беларушчыны, яны ўсё-ткі не драмалі і рыхтаваліся да рэваншу. Другая прычына ў тым, што не ў большасці людзей, напэўна, у мазгах яшчэ не паспелі і адбыцца тыя перамены, і не паспелі асэнсаваць. Таму што пакаленне, якое прыняло это ўсё безагаворачна, это ўсё-ткі было больш новае пакаленне, маладое пакаленне, у той час наше пакаленне. Пенсіянеры ўсе былі за Лукашэнку, многія былі за Кебіча тады, і ўсё-ткі Лукашэнка як праект, ён пазіцыянаваўся як чалавек з народа, які нясе ўсё ж такі перамены. Хаця я асабіста ніколі не верыла этому чалавеку з самага пачатку. А, тогда... Таня, я прошу прощения, а с какого года Лукашенко является президентом Беларуси? С 94-го года. Да, ну... Фактично. То есть... Отличиваюсь с 95-го со смены Конституции, а фактично еще год до этого был. То есть получается, эта весна, как сказал Ярослав, она действительно закончилась. Период весны закончился, наступило как-то после весны, наступила сразу, получается, осень. Лето как-то пропущено было. То есть мы говорили сейчас, Ярослав сказал, 88-93 год, а Лукашенко пришел к власти к 94-м году, правильно? Ну, все правильно. И первый год Лукашенко еще имел некие шансы. Хотя были критики Лукашенко одразу. Его критиковали навык за его прическу, за его костюм. Я так думала завсёды, что это дробязи, поглядим на справы. И справы почалися у 95-м, когда первый референдум, который изменил символику и ориентовал Украину на сближение с Россией. Это еще не была измена Конституции, которая отбылась уже только в листопаде 96-го года. Вот там сапраўды был подолжены термин, 2 гады лишние як бы добавіліся до яго правлення, і яго паўнамоцтвы былі значна пашыраны. А змена символікі і двухмоўе такое вось дзяржаўнае было ўведзена за год до гэтага, за полторы нават. Я б нават сказаў так, што змена символікі адбывалася, ну, неяк преступным вобразам, я б так казаў. Ты памятаеш ту сітуацыю, калі бел-чырвона-белы сцяг над адміністрацыяй прэзідэнта рвалі, просто рвалі. Гэта здымала тэлебачанне. Я не мог паверыць сваім вачыма. Я не мог паверыць у гэта.
Ну, ніхто не мог поверить. Але я хочу додати, що це був тільки бачний винік. А як що этому попередничало? Этому попередничала масированная пропагандистская кампания. Фильм Юрія Азаронка «Дети хлусні», так, «Дети лжи» на русской мове йшов на білоруском телебаченні. Попередничали різні асоціації, такі ось натягнуті часто. Альбо не які не тлумачилися людям, ставилися картинки, коли, допустим, при фашистах гэты стяг використовувався, і казали, що гэта фашистський стяг, гэта гітлерівський стяг. Людям до того договорилися. Дарую тільки хвилиночку, коли ласка. Сьогоднішній стяг Російської Федерації хто у війну носив? Даруйте власовцы. Так. Ну так, вось вся пропаганда наша. Вось вся пропаганда. Навод договорилися до того, что ледь не сам Зенон Позняк служил в неким карном батальоне, альбо нехто там. Ну, то бок, так, это саправды гучало. Это гучало с экрана телебачення. У своей 4-5 годов, так? Вось. То бок там это только такая вершина айсбергу, то, что я привела на вскидку. Там, конечно, можно узгадать шмат подобных прикладов, и потом их становилось только больше. Просто тогда они были больше грубыми, люди еще не призвычаялись и верили всему. А потом, как людей не завоевать их веру, стали больше так продуманно проводить эту пропаганду. Ну, чудово. Наступил час фейков, только тогда мы не ведали такое слово. Татьяна, мы можем про политику долго размовлять, але есть несколько питаний, которые не с политикой связаны. Але, яны вельмі складаныя, і вось першае, што як бы пра што я пахваляваўся, і я ж казаў, што я 15 гадоў не працаваў на беларускай мове, і вось сапраўды сёння такая дата, калі я 15 гадоў таму працаваў апошні раз на беларускай мове. Так супала. То есть, как бы, такой юбилей, да? Невероятное совпадение, але это так. Судовно. Слава, я тебе веншую. Веншую с одраджением. Я тоже. Вот это и есть одраджение. Юбиляр. Таму ж сапраўды 13 верасня я адпрацаваў апошні раз на беларускай мове, не памятаю, бо здаецца, з кім ужо дзе гэта было, а 19-го я пакінуў Беларусь. Ось таму, што ось роўна 15 гадоў, як я выходжу зноў на беларускай мове. І таму пытанне такое. Татьяна, ты жывеш зараз у Беларусі, ты бачыш усе працэсы, моўныя, культурныя працэсы. Ці ёсць які шанс беларускай мове адрадзіцца, як гэта было ў ту вясну? Ці ўжо ўсё? Ці ўжо такія пакаленні, ці ўжо тыя дзеці, якія не хочуць ведаць беларускую мову? Я ўж там не кажу пра яе версіі Тарашкевіца ці Атраховіца, да, але тым не менш. Ці ёсць хто? Тыя, хто хочуць ведаць, ці зараз наадварот, вось калі я назіраю тое, што адбываецца ў Беларусі, можа ўсім настолькі абрыдла тое, што было дагэтуль, што ўсе зноў павернуцца да беларускай культуры, да беларускай мовы, да беларускай музыкі і так далей. Ну что значит повернуться? Все и не отворачивались? Может быть, некая частка отворачивалась? Я не ведаю. До некой частки, может, не дошла вся эта тенденция, а шмат людей и не отворачивались. Але я почну по парадку. Я почну сдалек, коли ты дозволишь. Калинатская. Нет, годов 15 тому, может быть, навод 20, коли ты зойдешь в троллейбус и запытаешься, на яким припынку выходить, ну, у людей, я такие ситуации сама назирала, сама их, правда, не была, то люди могли отказать довольно вороже, довольно стрымано так, сухо. Некоторые могли сказать, что ты размовляешь на этом колхозном языке. И, потому что лечилось, что носбитами мовы являются селяне, и значит, человек приехал из вёски, и он таки малоадукованный. Такие колгасники, а мы меньшане усе, да? Ой, ну я не ведаю. Так вось, зараз такого нема.
На протягу апошніх гадоў я некалькі разоў бачыла, як людзі дзесьці ў горадзе пыталіся, альбо ну, розныя пытанні задавалі ў транспарце, ў горадзе, яшчэ дзесьці, не толькі прыезджыя, это былі і мінчане таксама. І вельмі добразычліва была такая добрая рэакцыя, добразычліва іх сустракалі. Некаторыя людзі адказвалі на рускай мове, гаварылі, якая у вас прыгожая беларуская, мне б гэтак ведаць. Некаторыя пераходзілі на мову. Таму это такое вось першае, што кідаецца ў вочы. Ну і другое. Другое і трэцяе, тут шмат можна гаварыць. Шмат розных курсаў па беларускай мове стварылася за апошнія гадоў 4-5. Іх все болей і болей яны змяняюцца. І людзі пачалі тым цікавіцца, прычым это людзі з вуліцы. Бо такія, як мы з табою, ну не ходзяць на такія курсы. Потым свае назіранні. Яшчэ скажу. За апошнія нас вучылі. За апошні год. Так. Каго вучылі? Я навучылася гаварыць на гэтай мове. Это я аўтэнтычны яе носьбіт. Я навучылася па-руску нармальна гаварыць, калі ў школу пайшла. Бо школа ў горадзе ўсё-такі была руская. А дагэтуль я прыязджаю ў вёску на радзіму сваіх сваякоў, і там усе вяскоўцы ў шоку, як гэта чалавек прыехаў са сталіцы і размаўляе на нашай мове. То бок яны прывыклі за савецкі час яшчэ, бо гэта людзі не маладыя, што гэта нерэальна. А это реально, это нормально. Ну, я, Таня, я прошу прощения, насколько я помню, когда я учился, у нас была белорусская литература и белорусская мова. У нас было два предмета. И, в общем-то, да. Это было во всех школах общеобразовательных. Потом это, конечно, ушло. И, наверное, сейчас нету как общеобразовательный предмет белорусская мова, белорусская литература. Или есть? Школа. Конечно, но натурально это есть. Больш за то, я хочу вам сказать, что калі мы хочам, каб мова не памерла, это ж залежыць і ад нас. Вот мои дети, допустим, хотя б нейкі час своих школьных гадоў провучыліся в беларускай мове, у беларускай школе. Зараз мой сын вучыцца ў беларускай школе. У іх там ёсць і руская мова, і беларуская, і англійская, і большасць прадметаў. Но это спецыялізаваная школа, да? Это звычайная школа. Мы просто живем у прыгарадзе. Мы живем у прыгарадзе, у таким вялікім пасёлку. Каля самага Менска амаль. Ну, Менска, Мінска, тут по-розному можна называць. Не будзем спрачацца про назву. Вось, моя дачка таксама і ў горадзе, і за горадам, калі мы жылі, яна вучылася часткова, ну, большую частку школьных гадоў, яна вучылася ў мне ў беларускай школе. То бок, я клапацілася пра развіццё дзяцей у такім накірунку, каб яны ведалі і рускую мову добра пісалі і гаварылі без памылак, і беларускую таксама. Ну, англійскую альбо нямецкую, як у мяне старэйшы дзіцёнак вучыў. Это ўжо асобна, асобны, так сказаць, пунктик, таму што мовы патрэбныя. Просто дзеля развіцця, і беларуская мова патрэбна дзеля ўласнай годнасці чалавеку, я так думаю. Я згодны наконт уласнай годнасці, але тут зараз я аўтаматычна сфармулюю пытанне. Справа ў тым, што беларуская мова для ўласнай годнасці прыгожая, добрая, сапраўды паэтычная, калі яе ведаць. Але вось у такога прыняцце беларускай мовы, як ты казала, якое было ў аўтобусах, тады яе проста прынімалі як мову, ну, скажам, з калгаспу праехаў, да, і размаўляеш па-беларуску. Сёння яе не ўспрымаюць ужо як мову апазіцыянераў, пятай калоны, даруйце, што снова вяртаюся да гэтай тэмы, але гэта, мне здаецца, актуальна. Калі сёння я ў грамадстве недзе ў аўтобусе ў нейкай супольнасці загавару па беларускай мове, на беларускай мове, і буду ли я ўспрымацца як вораг проста? Я прывяду на сваім прыкладзе, можна? Так. Вось. Быў час, калі ў мяне зачынілася агенцтва навінаў, якім я працавала, і я сышла працаваць, ну, скажам, у бізнес-асяроддзі. І там я размаўляла па-руску, таму што ў нас былі ўсе кліенты рускамоўныя, але частка маіх, ну, людзей, якія прыходзілі да мяне, ўсё-ткі былі людзі, якія размаўляюць па-беларуску. Я з імі размаўляла па-беларуску. Мне розніцы не было, у мяне ніколі не было псіхалагічнага бар'ера на гэты конт. Просто я добразычліва размаўляю і сустракаю нармальнае стаўленне людзей заўсёды, так, да сябе і да сваёй беларускай мовы. Не ведаю, як іншыя. І вось, аднойчы, калі я пагутрыла па тэлефоне з кліентам фірмы, які гаварыў са мной па-беларуску,
побач праходзіў адзін чалавек, адзін з нашых супрацоўнікаў, і ён мне сказаў: «У цябе вельмі прыгожая беларуская мова. Чаму ты на ёй не размаўляеш увесь час?» А я кажу: «Ну як жа, я ў такім рускамоўным асяроддзі». Мы пагаварылі, забыліся некалькі разоў, просто на такіх сяброўскіх сустрэчах мы гутарылі, што мова прыгожая, што забываць не трэба, што ўсё-ткі песні, кнігі на ёй пішуцца, і яна не памрэ. Але за апошні год так. Гэта супала, зараз мы паглядзім, як гэта лагічна звязана, але гэта супала з украінскімі падзеямі. Я некалькі разоў сустракала сітуацыю, калі людзі, паспяховыя людзі, вельмі паспяховыя з бізнес-асяроддзя, гаварылі мне, што: «О, Таня, так на, мне ж не было з кім паразмаўляць па-беларуску, а я думаю, я ж не ведаў альбо не ведала, што ты яе так добра ведаеш». І мы размаўлялі, і дагэтуль размаўляем з некаторымі. Потым я заўважыла, што людзі, якія не ўжываюць беларускую мову так ось увесь час, яны вставляюць словы, беларускія фразы, калі яны ў добрым нейкім настроі. Нават часам дэманстратыўна, калі мяне бачаць, ось яны пры мне любяць пагаварыць не трошкі па-беларуску. Мне это падабаецца. І вельмі добра напісаў адзін з нашых журналістаў, Віктар Марціновіч, па-моему, это быў артыкул ці на нашай ніве, ці на Радыё Свабода некалькі месяцаў таму. Ён напісаў, што людзі, якія зараз захапляюцца беларускай мовай, няхай это нават і модна сярод моладзі, это сапраўды як мода, гэта зусім не тыя патлатыя рокеры альбо там заўсёдныя арыштанты на мітынгах апазіцыі, а гэта модныя маладыя людзі, якія ходзяць там у клубы, на мастацкія выставы, носяць розныя такія модныя прыкіды там з бутікоў. І сапраўды, вот это стало элітна, это стало элітна. Это правільнае назіранне, я яго пацвярджаю. Тань, ты ведаеш, гэта было маё папярэдняе пытанне, на які я ўжо атрымаў адказ. Да? Я хацеў запытацца, ці мода, ці не мода. Мода такі. Ну, дзякую Богу. Мы яшчэ маем нейкі шанс, каб ўсё гэта адрадзілася аднекуль дагэтуль. Яшчэ адно пытанне, ты больш мяне ведаеш сітуацыю ў Беларусі. Што адбываецца зараз з беларускай літаратурай, калі зышло апошняе, здаецца, пакаленне пісьменнікаў? Ты ведаеш мой інтарэс да гэтага, таму што я працаваў у доме літаратара дырэктарам, і я ведаў многіх з іх, амаль што нікога няма ўжо зараз. І калі я так назіраю за тым, што адбываецца ў расійскай літаратуры, і ну, яны таксама хвалююцца за тое, што няма такіх моцных фігур, якія б ну, двігалі, рухалі даруй літаратуру, ну неяк уперад, каб гэта шло. Што ў беларускай літаратуры зараз, бо я па-за тэмай, скажам так, я не ведаю, што там адбываецца, а можа у цябе ёсць нейкая інфармацыя, якая прасвяціць мяне, што ли? Я зараз ад цябе і прасвячу, і адукую, і ўсіх нашых. Судовна, да. Так само. Але скажу адразу, што я не паспеваю. Ну, я думаю, што нашы радыёслухачы. Мімеліхаў загаварыў па-беларуску, даруйце. Я что-то помню, я же говорил. Дорогие громадяне, пропонуем вашу увазе, ну и так далее. Судовно. Так вось, я не паспеваю читать усю літературу, але я бачу, что рух там адбываецца. Ну, па-першае, у нас же цяпер уже давно два союза пісьменнікаў. Я ведаю. Два союза. Вось, і все-таки гэты незалежны союз, ой, дзесьці тут візітка была, нават назву правильно вам бы прочитала, але просто не бачу я побач. Там мои сябры пісьменнікі, яны уваходзяць таксама ў гэты союз. І люди шмат пишуть все-таки книжек, шмат молодых пісьменнікаў, вручаются премии. Аж, по-моему, две премии. Премия Гідройца, еще нейкая, ці Золотый апостроф, ці нешта такое. Ну, у нас ёсць што пачытаць, вельмі шмат маладых пісьменнікаў. Вельмі, ну, імёны вам называць, ёсць у нас, допустим, Альгерд Бахарэвіч. Ёсць у нас і Віктор Марціновіч нешта пісаў, але я не чытала. Я ўвогуле не чытаю кніг, а больш не час, я больш чытаю амерыканскай літаратуры альбо нямецкай, чым беларускай, неяк так склалася. Альбо
ну, не будем закранать, чаму, просто неяк так у мяне от інтарэс мой пашоў. Але гэта ёсць. Атрымалася так, нічога. Нічога. Это, ну, бывае, чалавек ідзе па сцяжынцы, бач, бац, там збочыў і вярнуўся. Вярнуўся. Я не забылася на нашу літаратуру таксама. І так што просто сярод пісьменнікаў у мяне шмат сяброў, і мне прасцей з імі пагутарыць па тэлефоне альбо выпіць кавы, чым прачытаць кнігу. Вот мне дораць кнігі з такімі надпісамі, там, дарагой танішцы і гэтак далей. Я кнігі складаю, і потым, калі ў мяне ёсць вольны час, некі адпачынак, там, на моры, я беру з сабой беларускія кнігі, таму што я заўсёды сумую ў замежжы па радзіме, і ўжо там я чытаю гэтыя кнігі і думаю, ось, праз два тыдні я вернуся ў Беларусі. Які кайф! Вось, так што не ведаю, наколькі я вас прасвяціла, але паверце мне на слова. Процесы ідуць, і культура просто трошки загнаная, можа быць, у падполлі. Не мае магчымасці выдавацца такімі накладамі, як раней. Яна не на відавоку, а так я...